1941 год, першыя дні вайны. У Маларыцкім раёне мужна трымалі абарону салдаты 75-й стралковай дывізіі коштам свайго жыцця. Гэта курган славы каля аграгарадку Хаціслаў Маларыцкага раёна. Тут пахаваны 41 салдат Вялікай айчыннай вайны. На жаль, імёны вядомыя толькі двух. Сёння тут свой апошні супакой знойдуць яшчэ 8. На жаль, таксама невядомых. Астанкі салдат знойдзены падчас правядзення палявых пошукавых работ у верасні бягучага года. Работы праводзіў 52 асобна спецыялізаваны пошукавы батальён узброеных сіл Беларусі з удзелам прадстаўнікоў атраду «Вернутыя імёны». В ходе этих работ 8 человек было найдено, из них 4 медальона с ними находилось, но эти медальоны не расшифрованы. И установить имена, к сожалению, не удается. Еще если находятся награды. Но наград с ними не было, поэтому установить тоже нельзя было. Ганаровы каравул, залпы, дзяржаўны гімн і хвіліна маўчання. Дзве састарэлыя каскі з адбіткамі вайны. Ваенныя, прадстаўнікі органаў улады і духавенства, мясцовыя жыхары. Загінуўшымі салдатамі развіталіся пачэсна і ўрачыста, так як гэта немагчыма было зрабіць амаль 80 гадоў таму. Они находились в земле, были захоронены без почестей, как военные. Поэтому эту почесть и христианскую почесть мы должны им вернуть, мы должны им это предоставить. И мы хотим, чтобы это осталось в памяти, в сердцах и ныне живущих, и будущих, которые родятся, чтобы они помнили, приходили сюда, приносили цветы и поклонялись героям нашей Родины. Акрамя воінскіх ушанаванняў, абаронцы Маларыцкага раёна былі пахаваныя паводле праваслаўнага абраду, згодна з хрысціянскім уяўленнем, для Бога невядомых няма. І няма большай любові, чым пакласці жыццё за другі свая. Они эту заповедь исполнили. И, конечно же, такие мероприятия, как сегодняшние, это уже больше нужно для нас, живых, потому что мы исполняем уже свой долг по отношению к ним. Вот. Свой долг памяти о том, что они именно таким образом умерли за своих близких, за друзей, за свое Отечество. Амаль паўтысячы чырванаармейцаў пахаваныя на 18 вайсковых могілках у Маларыцкім раёне. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».